Я дасылаю свае вітанні вам, нашыя заўзятыя паплечнікі. Каманда праграмы «Наперад у мінулае» зноўку гатовая шукаць і занатоўваць тое каштоўнае, што дагэтуль захавалася ў розных рэгіёнах краіны. Менавіта ад сімвала Брэсцкай вобласці, вось гэтага зубра, мы выпраўляемся ў вандроўку. Плавають качата, гарний, той виночок гарний, той виночок, що з приледи. Праехалі досыць вялікую адлегласць, вось мы ў вёсцы Відамля Камянецкага раёна. Тут будзем вучыцца завіваць вянок маладой, і я ж кіруюся дазнавацца, што цікавага захавалася з мінуўшчыны паселішча. Ой, тепер він гарний, а завтра зав'яне. Молодая дівчина, молодая дівчина, на рушничок стане. Молодая дівчина, молодая дівчина, на рушничок стане. На рушничок стане і до вінця пойде. Молодая дівчина, молодая дівчина, більш гулять не буде. Молодая дівчина, молодая дівчина, більш гулять не буде. Ой, по морі, морі плавають качата, гарний той веночок, що сплили дівчата. Вы заметили, как много караоке и кавер-исполнителей сейчас? Это те артисты, которые поют не свои песни, а которые перепевают чужие песни. Программа «Наперад у минулое» забредает в самые дальние уголки нашей страны для того, чтобы добывать алмазы народного творчества и, обрабатывая, превращать их в диаманты. Настоящие бриллианты, доступные всем. Ведь на то оно и народное творчество, что к нему может прикоснуться каждый. В этом мы сегодня и убедимся. У нас в гостях Кристина Счастная. Привет, Кристина. Привет, Сергей. Добро пожаловать в программу «Наперад минулое». Как тебе песня, которую привезли ребята для тебя? Мне нравится. Попробуем. Попробуем, конечно. Эта песня, как всегда, полна этноморфических норм, поэтому здесь очень важно соблюдать эти нормы, петь так, как в оригинале поется. Вот и это тот язык, который для нас сохранили наши предки, поэтому очень важно передать его и дальнейшему поколению. Поэтому обращай на это внимание. Песня, на мой взгляд, тебе должна подойти. Я уже сделал аранжировку, пропел бэки, а тебе остается только своим красивым голосом напеть наверх то, что нам досталось от коллектива. Давай попробуем. Давай попробуем. Хорошо. Хто з намі ўвесь час ведае, хто далучыўся ўпершыню, паведамляю, мінуў час з моманту нашай вандроўкі, і цяпер мы сустракаемся ў сталічнай студыі. Адсюль будзем назіраць за падарожжам у Камянецкі раён і працэсам надання новага арыгінальнага гучання адной з запісаных там песняў. За гэтую місію сёння бяруцца наш кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Ціна Счасная. Ціна Счасная – мадэль, спявачка, выкладчык вышэйшай катэгорыі, лаўрэат нацыянальных конкурсаў, суддзя міжнародных і нацыянальных вакальных конкурсаў у Беларусі за мяжой, выпускніца школы прыгажосці і школы тэлерадыёвядучых. Не дам воду пити.
студяная, не любите Галя Ваню, в його є другая. Ой, не переживай, дочушку, дивись, я тобі все тут готовила. О, дивись, тут бумага, ленточки, шпарагу. Зараз прийдуть дівчата, будете квиточки робити, все буде добре. Добре, добре. Йшли коровайниці горою, воно мислівки буяє собою. Добрий вечір, ету хату. Добрий вечір, кумочки, добрий вечір. Проходьте на кухню, будемо коровай месити. Добрий вечір! Ой, добрий вечір, дівчатка, добрий вечір. Заходьте, сідайте. Будете квиточки робити, Олечки допомагати. Мы с вами у вёсцы Відомля Камянецкага района. Лес, які можна убачыць, калі зірнуць на паўночны ўсход ад вёскі, пэўны час называўся Маслаўбор па прозвішчы памешчыка, які некалі валодаў тутэйшымі землямі. Па расповедах багата часу праводзіў ён у Польшчы, але бывала прыязджаў, ездзіў на брычцы, запрэжанай чорнымі коньмі, аглядаў свае палі. Да людзей быў добрым, дазваляў хадзіць у свой сад за яблыкамі. Нават з навакольных вёсак прыходзілі сяляне да Александра Маслава працаваць, выкарыстоўвалі вялікія двухконныя граблі, а яшчэ меў пан рыбную гаспадарку, разводзіў карпаў, ладзіў навагоднія гулянні з бенгальскімі агнямі. Меў двух сыноў, якіх называлі Альчык ды Санчык. Ой, дівчата, приходив до нас учора дядько Іван і розказував таку історію. Йдуть діти з Відомлю зо школи, а в осінню темніє рано. Бачать, а на дорозі заєць сидить. Один з хлопчиків здимає шапку, підходить, де накриває зайця копнівти. А коли подимає, нема зайця. А бачить, а Іван уже на 2 метри напереді сидить. Підходять знову до його. Бачить, така ж історія. А коли очнуться, то вже по коліно в болоті стоять. А там далі й такое болото, що й з головою влізеш. Люди кажуть, що це чорт, чи то зайцем, чи то котом перетворається. Ой, що ж ви нас тут пужаєте? Ми на виножки зібралися. Треба про щось веселе сказати. Ой, Олечка молоденька, іди сідай на дишку. Олечка, щоб ти була багата і хороша, як буде гетий коровай. Дівчата мої подружки, берите мене подружки, садите мене на біжу, да чешите мою голову. У горішику, у новенькому, зіллічко зацвітає, в наше Олечки молоденької, веселічко начинає. Перша квітонька, молодая наша Олечка, біг же їй дає, батенько помагає. Той же до того, і родина помагає. В нашій Олечки молоденької, веселічко начинає. А тепер хто перший сяде на місто молодий, той хоч і замуж вийде. Ненадоўга вернемся з Відомлі ў Мінск. Як бачыце, маладую абавязкова садзілі на дзяжу з выгарнутым кажухом для далейшага заможнага ды шчаслівага жыцця. І валасы абавязкова запляталі ў 2 касы, а ў пэўных рэгіёнах касу і ўвогуле адразалі.
Цяпер давайте завітаем у студыю, каб пацікавіцца, наколькі ўдала ідуць справы у кампазітара Сергея Сухамліна і Тіны Шчаснай. Гарний той віночок, що сплели дівчата. Хорошо, одну секунду, давай остановимся. Все правильно, мы с тобой договорились, что начинаться она будет с припева, и это правильно. У меня к тебе единственная просьба, не нужно сразу так налегать на песню. Я понимаю, что этот припев, его хочется петь погромче, но давай начнем поспокойнее, хорошо? Пусть первый припев, хоть он и припев, но будет у нас таким спокойным входным, окей? Здесь проигрыш. И дальше просто рассказываем историю. Ой, тепер ён гарний. Ну, а тепер пойдемо ставити коровай в піч. Добрий вечір, дівчата! Добрий вечір! Ну що, квиток наробили? Наробили! Ой, у лісі каліна, ой, у лісі каліна, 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 камрики-тюмрики, каліна, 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 камрики-тюмрики, каліна. Там ходила дівчина, ходила, ходила, камрики-тюмрики, ходила, ходила, камрики-тюмрики, ходила. Каліну ламала, каліну ламала, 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 камрики-тюмрики, ламала, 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 камрики-тюмрики, ламала. Де будеш ти в'язала, де будеш ти в'язала, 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 камрики-тюмрики, в'язала, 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 камрики-тюмрики, в'язала. На дорожку кидала, на дорожку кидала, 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 камрики-тюмрики, кидала, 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 камрики-тюмрики, кидала. Де на хлопців маргала, де на хлопців маргала, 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 камрики-тюмрики, маргала, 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 камрики-тюмрики, маргала. Ой, у лісі каліна, ой, у лісі каліна, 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 камрики-тюмрики, каліна, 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 камрики-тюмрики, каліна. Багатае тутэйшае наваколле на цікавыя міфы ды факты. Так непадалёк ад Відамлі месціцца суседняя вёска Млыны, якая раней называлася Раманаўка. Напрыканцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў Габрый Іцко трымаў тут два вадзяных млыны. Таму пазней назву змянілі. На адным малолі толькі крупы ды муку простага памолу. На другім выраблялася толькі белая мука. Працавалі круглыя суткі. Млыны разбурылі падчас Першай сусветнай вайны. А яшчэ, кажуць, была ў вёсцы карчма, дзе ў 1870-х гадах бываў імператар Аляксандр II. Ой, добрий вечір вам, господинечка. Що у вас тут, виночки? Добрий вечір. Так, заходьте, і нас повеселіте, і ви поспіваєте. Ой, так ми й кажемо, пойдемо і вас повеселимо, і самі повеселімося. Каляку знайшла, вугальок знайшла, каляку знайшла, вугальок знайшла, діда мяне кабальок, там дали вугальок, діда мяне кабальок, там дали вугальок, прийде бала,
Робім невялікі перапынак. Хочацца зазначыць, што вянок маладой у пэўных мясцінах раней выконваў функцыю цяперашняга букета. Яго кідалі ў гурт дзяўчат, которая зловіць, тая першая і замуж пойдзе. Мы вернемся ў Відамлю пасля таго, як зазірнем у студыю гуказапісу да Сергея Сухомлина і Тіны Шчаснай. Куплет мы записали. Давай повторим припев. Пусть второй припев будет немножко громче, немножко интенсивнее, чем первый. Сергей, давай запишем, вот где есть трудность у меня, на рушничок «Стане», да, отдельно от первых 2 строчек. Первые 2 строчки, да, которые я спела, и отдельно 3-ю, если можно, я спою, да. Там немножко дыхания мне не хватило. Хорошо, можем и так. Я тебе покажу, смотри сюда. Як нам распавялі, паходжанне назвы вёскі Відамля можна адшукаць у рэльефе. Калі глядзець з берасця на поўнач, то гарызонт акурат заканчваецца на месцы цяперашняй вёскі. Далей з-за Відамлянскай гары нікому нічога не відаць. Мяркуецца, што калі б не колішняя мода ставіць вежу ў гарадзішчы ля рэчкі, то стаяла б славутая камянецкая вежа ў Відамлі. Яшчэ цікава, што некалі валодала гэтымі землямі пані Марыя Жаромская. Паводле легенды, аднаго разу ўлетку захацелася ёй пакатацца на санях, і загадала яна дарогу паміж Відамляй і Турнай пасыпаць цукрам, што і было зроблена. Я своєму батеньку поклоняюся, кланяюсь тобі, тато, що пускав ти хлопцю в хату, вже більш такого не буде. Кланяюсь тобі, тато, що пускав ти хлопцю в хату, вже більш такого не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я своєї матвеньки поклоняюся. Кланяюсь тобі, мамо, що будила мене рано, вже більш такого не буде. Кланяюсь тобі, мамо, що будила мене рано, вже більш такого не буде. Ой, дорогая господинька, молодіж дорогая, посидів наші гости дорогі. Гляньте, в окно вже розвиднює. Вже треба йти корову доїти, свиней кормити. То ви ж довго не затримлювайтеся, бо зранку ж треба невесту наражати, до церкву їхати. Добре, добре, будемо старатись. Приходьте хучей. Прийдемо. Кристина,
Что будем делать дальше? Сергей, может быть, мы запишем какие-нибудь новые современные фишечки? Хорошо, тогда ты просто попой здесь какие-то мелизмы. Сейчас мы споем припев, и ты какие-то А, О, У, где-то какие-то мелизмики здесь мне дашь, а я из них сделаю какие-то модные звучки, хорошо? Давай попробуем. Договорились. Все, спасибо, Кристина, записали. Поздравляю тебя. Это было круто, неописуемое впечатление. Спасибо программе «Наперад у минуле» и Сергею Сухомлину. Вось так мы разам убачылі, як даўней прыбіралі маладую, пагулялі ў гульні, патанчылі, паслухалі даўнішнія песні. Тым часам у нашай студыі гуказапісу таксама часу не марнавалі. Варта ацаніць вынікі супольнай творчасці кампазітара Сергея Сухомліна і спявачкіЦіны Шчаснай. Слухаем «Ой, па моры» і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем у Ляплёўку на унікальны вясельны абрад сыра. Я чакаю і нагадваю, што абрады і песні ў нескарочаным варыянце можна адшукаць на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Ой, тепер ён гарний, а завтра зав'яне. Молодая дівчина, на рушничок стане. Молодая дівчина, на рушничок стане. Ой, по морю, плавають скочата, гарний той виножак, що сплили дівчата, гарний той виножак, що сплили дівчата. На рушничок стане, ще й да він запойде. Молодая дівчина, гулять не буде. Молодая дівчина, гулять не буде. Ой, по морю, плавають скачати.